Абмеркаванне баявых задач, патруляванне тэрыторыі і гаспадарчыя справы. Жыццё ў лагеры ідзе па сваім распарадку, але вось чырвонаармейцы пачынаюць знаходзіць нямецкія лістоўкі. Па ўсім відаць, што працуюць дыверсійныя групы. Тут жа камандаванне праводзіць аператыўны інструктаж. Тое, што сёння частка сцэнарыя, 77 гадоў таму было рэальнымі падзеямі. Это возможность самому как можно лучше изучить историю Великой Отечественной войны. Только прочувствовать на себе быт солдата, эту форму, действия подразделения в бою, действия подразделения в обороне, весь тот ужас, который приходилось испытывать, вот эти взрывы в казематах, он дает возможность лучше ощутить то, что пришлось пережить нашим предкам. Военно-полевой лагерь рабочо-селянской чырвонай армии разместился на территории Кобрынского узмацавання. Люди, якія тут уже не первый раз, приезжают у Брест напередодні 22 червня. Беларусь, Россия, Казахстан, Китай и Япония. Реконструкторы з 11 краин свету. Реконструкция – это оживление истории. Это дает возможность каждому из нас и из тех людей, которые на нас смотрят, не просто прочитать книгу или посмотреть фильм. Земля обильно полита кровью людей абсолютно разных национальностей. И это была единая в свое время, значит, наша Родина. И, конечно, прикоснуться к этой истории, я считаю, большой честью. Давид Штокер у Бресте другі раз. Аўстрыец адзначае, нягледзячы на ўсе падзеі сучаснасці, у Еўропе і зараз памятаюць подзвіг савецкай арміі. І прымерыць на сабе вобраз чырвонаармейца для яго асабліва пачэсна. Для мяне гэта важна быць удзельнікам гэтай рэканструкцыі, таму што гэта было першым месцам, дзе адбылася бітва з нямецкімі захопнікамі. Таму для мяне вельмі важна быць менавіта ў форме чырвонаармейца. Я вельмі шчаслівы быць тут, таму што ў Беларусі людзі заўсёды шчырыя. У мяне тут шмат сяброў у Брэсце, Мінску, Гродна, і адчуваю сябе тут нібы дома. У адзіным строі артылерысты, пехота, падраздзяленні НКВД. Удзельнікі фестывалю военной гістарычнай рэканструкцыі прайшлі парадам ад сцен Брэсцкай крэпасці да Брэсцкага Арбата, вуліцы Савецкай.